Янка Купала, спадщина. Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб'ё мне баюць казкі сны, весеннія прыталены, лесу шелест верасны, і ў полі дуб папалены. Аб'ё мне будзець успамін на ліпе бусік клёкатам, і той стары амшалы тым, што лёг ля вёсак покатам, і тое нуднае ягнят, бляянне зоў на пастбішчы, і крык вароненых грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўся шляблю агледзены, ці гэта скарб не збрудзе проч, ці труднем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандоламі. Жыве зямду маю сям'я, і снізем зміня зводная, завецца спадчына мая, сяго старонкай родная.